Хто кідае за краты нявінных беларусаў? Гэта робяць канкрэтныя асобы, якія пагадзіліся пайсці на дамову з сумленнем. Вашай увазе суддзя Любавіцкі Ігор Вячаславович, 1983 года нараджэння, прапісаны ў Менску. Як сын генерал-майора юстыцыі, дэпутата Палаты прадстаўнікоў, так імкліва дослужыўся да пасады суддзі Вярхоўнага суда Беларусі. Пытанне бадай рытарычнае, але бацькоўская пратэкцыя не абараніла яго ад удзелу ў рэпрэсіях. Яму даверылі палітычную расправу над кандыдатам на прэзідэнта Віктарам Бабарыкам, а таксама партнёрамі ды сябрамі вядомага банкіра. Такім чынам, у калоніі апынуліся 7 чалавек на агульны тэрмін больш як 45 гадоў турмы. Паводле артыкулу 392 Крымінальнага кодексу у Новай Беларусі Ігару Любавіцкаму пагражае да 10 гадоў турмы за заведама неправасудны вырак. Дзеянні суддзі – гэта злачынства супраць чалавецтва паводле міжнароднага права, таму схавацца не атрымаецца. Памятайма пра палітычных вязняў.